Адзін з маіх знаёмых спытаў мяне неяк, а што могуць каштаваць гэтыя кавалкі паперы. І тут я ўзгадаў пра гісторыю, пра паштовую марку, якая лічыцца адной з самых дарагіх паштовых марак у свеце. Гэта марка Злучаных Штатаў Амерыкі, на якой намаляваны самалёцік, біплан такой з такімі крыламі незразумелымі. І цяпер гэтая паштовая марка, яна каштуе некалькі мільёнаў даляраў. Гэта, здавалася б, маленькі кавалак паперы. Гісторыя пра яго кажа тое, што іх у свеце захавалася всяго 5 штук, а быў захаваны аркуш такіх марак, іх было 50 штук гатовых, а все гэта было зроблена з так званага браку вытворчасці. Бо калі друкаваліся паштовыя маркі ў лістах такіх, просто адзін з друкароў выпадкова перагарнуў ліст, і самалёцік пасярод этой паштовай маркі быў надрукаваны верх нагамі. І цяпер такая паштовая марка ёсць. У мяне няма, але я ведаю, дзе ёсць, і дзе можна паглядзець гэта ў музеі. І, напрыклад, адзін з такіх самалёцікаў захоўваецца ў брытанскім каралеўскім музеі, дзе самая вялікая калекцыя марак усяго свету. Плошча гэтага паштовага філатэлістычнага музея складае некалькі гектараў. Ты можаш прыйсці і паглядзець гэтыя самыя дарагія маркі ўсяго свету, а побач будуць залы з фарфорам, з золатам, з брыльянтамі, а тут, вот в этом зале, самыя дарагія маркі свету. І іх збірае брытанская каралевская сям'я. Як вы лічыце, якая марка самая дарагая паштовая марка ў свеце? Тут у мяне знаёмы адзін пытае, якой халеры я працягваю збіраць паштовыя маркі. І я вам скажу, што для мяне гэта такая заўзятасць, якая можа для кагосьці лічыцца хваробай. Калі мы кажам, што такое самая дарагая марка, у мяне ёсць свае жыццёвыя гісторыі. Адна з такіх жыццёвых гісторый гэта нават не адна марка, гэта аркуш паштовых марак з аратым, который выпусціла Беларуская Народная Рэспубліка, дакладней, тое прадстаўніцтва ў Коўне ў 1921 годзе. Для мяне трапіў аркуш з гэтымі маркамі з памылкай. Маркі надрукаваны троху крыва, это таксама брак пры вытворчасці. Ну і для мяне яны такія дарагія, таму што яны мне патрапілі падчас адной з міжнародных выставаў, дзе я быў суддзёй, дзе я калекцыі ацэньваў. Такіх жа варыятаў, як я, якія таксама даўным-даўно збіраюць паштовыя маркі. Ну і тут мне вот гэты аркуш прынеслі, спыталі, што ён можа каштаваць. Ну і вось ён цяпер, гэты аркуш у мяне. Таксама цікавая гісторыя, якую я лічу, што будуць самыя дарагія маркі ў маёй калекцыі, калі яны, конечно, да мяне патрапяць, гэта вось ліст, ці как это, пісьмо дыпламатычнай пошты Беларускай Народнай Рэспублікі, адпраўленае Езавітавым у амбасады іншых краін. Той ліст, тое пісьмо, на котором наклеены ўсе маркі асобнага атрада Беларускай Народнай Рэспублікі, якое сцвярджае о тым, што вось мы Беларусь, і вось мы маем такія дарагія маркі. Тут жа праблема ў тым, што канверт з такімі маркамі будзе каштаваць, не знаю, в 20 разоў, 50, 100 разоў даражэй, чым самі маркі, которые на ім наклееныя. Ну і кожнаму калекцыянеру, который такое пачне збіраць, трэба разумець, што кошт вот это называется цельная вещь, кошт такого конверта может быть вельми-вельми дорогим. На мою думку, вот такой конверт с марками особного отряда Белорусской Народной Республики может каштаваць до 20 тысяч доляров. И я бы себе такой конверт, конечно, знайшоў бы, но але пакуль не маю, бачу в своем жыцці такое 3 разы на одной из выстаў. Дорогие марки яшчэ в мою коллекцию. Я збіраю гісторыю пошты, і у мяне ёсць паштовыя маркі, ну вот першыя маркі Расійскай імперыі, першыя маркі Каралевства Польскага, але здавалось, маленькі кавалак паперы з княства Баварыя для мяне больш ценны, чым гэтыя маркі Расійскай імперыі і ці маркі там Каралевства Польскага.
Потому что марки старой Баварии я купил в Баварии, в одной из крамов филателистичных. И самую старую марку Баварии, самую первую марку Баварии мне подаровали за того, что я вельмі давно збіраю гэтыя маркі.